На адыёзную прарасійскую актывістку Вольгу Бондарову падалі ў суд. Пазоў скіравала адкрытае акцыянернае таварыства «Гродна» і на якое валодае гарадскім парталам з такой жа назвай. Гаворка вядзецца пра абарону дзелавой рэпутацыі. Аб'ектыў эфіру Віталь Бабін разам з вами. Вітаю. А што яшчэ сёння ў праграме? Пагрозы сваякам эмігрантаў, пра маёмасць можаце забыць. Надзвычай агрэсіўная рыторыка дыктатара падчас гэтак званага усебеларускага народнага сходу. Наши тихушки-лохушки призвали уничтожить Беларусь, ни мало ни много. Сезанна Валадарскага перасталі прымаць перадачы. Пішчалаўскі замак закрываюць. Куды перавядуць арыштаваных, ды ці палепшацца іхныя ўмовы ўтрымання? Я думаю, что человеку можно создать невыносимо адские условия даже в пентхаусе. То есть просто следует подойти к этому с определенной долей извращенного садизма и креатива. Навучэнцы ліцэю БДО працавалі на суботніку ў музеі Дзяржынскага, ды ездзяць разам з КГБшнікамі на вайсковы палігон. Новая дырэктарка Тацяна Мамчыц. Яна хутчэй вось такая Далорес Амбридж. Толькі не ядуць я на катоўлю весь, але ў кожным разе яе, напэўна, туды прызначылі для таго, каб разграміць гэтую установу. Польшча, НАТО, ЗША кожны дзень пагражаюць нашай краіне. Такія словы можна было пачуць ад Лукашэнкі падчас сённяшняга паседжання гэтак званага усебеларускага народнага сходу. Але больш за ўсіх Лукашенка баіцца самых беларусаў. Узгадаў дыктатары полк Каліноўскага і выбары ў каардынацыйную раду. Падрабязней Александр Дегтяров. Отслеживаем, как по ту сторону границы американцы готовят белорусскую освободительную армию, основу которой должны составить так называемый полк Калиновского и другие добровольческие формирования. Беларусы – галоўныя ворагі Лукашэнкі. Гэткую выснову можна зрабіць з выступу самаабвешчанага прэзідэнта на сённяшнім паседжанні так званага ўсебеларускага народнага сходу. Іншыя пагрозы рэжыму – ЗША, НАТО і Польшча. Гэта неаднаразова паўтарыў сам старшыня ОНС, а таксама ягоныя сілавікі. Яны сапраўды вераць у тое, што Захад, там НАТО вядзе супраць іх нейкія аперацыі. Яны рэальна вераць у тое, што беларускім грамадствам кіруюць замежныя спецслужбы. Яны сапраўды вераць ва ўсе гэтыя байкі, што іх збіраецца нехта атакаваць. Яны, зыходзячы з гэтага, плануюць свае рэальныя дзеянні. Ну, собственно, менавіта таму яны заўжды і прайграюць. Міністр абароны Хрэнін, прадстаўляючы ваенную дактрыну, таксама казаў пра пагрозы з боку Польшчы і краінаў Балтыі. Кіраўнік камітэту дзяржаўнай бяспекі Іван Церцель пайшоў яшчэ далей і заявіў, што КДБ перадухіліў удары з тэрыторыі Літвы баявымі дронамі па аб'ектах у Менску і яго прадмесцях. Міністэрства абароны Літвы адрэагавала рашуча. На 100% гэта дэзінфармацыя. І тое, што Літва нанясе беспілотны удар па Беларусі, гэта глупства. Я не магу знайсці іншага слова. Адказваць на міфічныя пагрозы Лукашенка вырашыў рэальнымі. Ён заявіў, што ваяры палка Каліноўскага падстаўляюць пад удар сваіх блізкіх, якія засталіся ў Беларусі. Прыгразіў и забрать маёмасць. Не забыўся Лукашенко и про ядровый шантаж. Как я говорил, обнимался с ядерной боеголовкой стратегического назначения. Сёння Лукашенко упершыню назваў колькасць расійскай ядравай зброі, якую нібыта размясцілі ў Беларусі. Паводле ягоных словаў, гаворка пра некалькі дзясяткаў самых сучасных ракетаў «Іскандер» з ядравымі боегалоўкамі. У новай ваеннай дактрыне ядравая зброя займае не апошняе месца. Гэта яшчэ адна памылка Лукашэнкі, вось у ягонай ацэнцы сітуацыі. Ён чамусьці думае, што знаходжанне на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь расійскай ядравай зброі павышае ягоную суб'ектнасць у вачах всяго іншага свету. Хаця, в прынцыпе, ўсім зразумела то, што Лукашенка гэтую зброю не кантралюе, ніхто яму доступу да яе не дасць. Падчас прэзентацыі яшчэ аднаго дакументу канцэпцыі нацыянальнай бяспекі Лукашенка згадаў і нейкі сакрэтны інструмент аб назіранні за грамадзянамі. Принимается правовой акт закрытого характера, который устанавливает систему индикаторов для всех сфер жизнедеятельности. На основе этих показателей с различной периодичностью
проводится оценка состояния национальной безопасности. Гэта аддае відавочна паліцэйскай дзяржавы, якая імкнецца кантраляваць усё. Да, тут можа быць розныя, канешне, тут можуць быць нейкія агентурныя сеткі, так званае стукацтва, якое можна ў гэтай сістэме толькі заахвочваць. Гэта і кантроль інтэрнэта, і вось той кантроль над грамадствам, якой, напрыклад, ёсць у Кітаі. Ёсць месца ў лукашэнкаўскай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі і каляровым рэвалюцыям. Маўляў, яны магчымыя толькі праз дэструктыўнае ідэалагічнае ўздзеянне на насельніцтва. Мы ж ведаем гэтую тыповую сталінскую логіку, што ворагі звонку працуюць сумесна з ворагамі ўнутры краіны. Вораг, які прысутнічае, рэальны вораг альбо патэнцыйны вораг у такіх умовах павінен быць знішчаны. Такія пастулаты дэлегаты УНС павязуць у свае працоўныя калектывы. Перадаць землякам усё, пра што казалі ў Палацы Рэспублікі цягам гэтых 2 дзён, прасіў асабіста Лукашенка. Александр Дегтяров, Белсат. Сейм Літвы на год працягнуў санкцыі ў дачыненні грамадзянаў Беларусі. Ёсць і новыя абмежаванні. Цяпер у замежных консульскіх установах Літвы шэнгенскія візы беларусам будуць выдаваць толькі ў выпадку, калі пасярэднікам у падачы дакументаў выступае Міністэрства замежных спраў гэтай краіны. Апроч таго, літоўская памежная служба будзе ацэньваць і стварае канкрэтны грамадзянін Беларусі пагрозу для дзяржаваў шэнгенскага пагаднення. Памежнікі ж маюць права прыняць рашэнне аб дадатковай праверцы беларуса, што прыязджае ў Літву паводле лініі іншых ведомстваў. Выключэнні тут блізкія сваякі грамадзянаў Літвы і краінаў Еўразвязу. Асобы, занятыя ў грузапасажырскіх і марскіх перавозках. Беларусы, якія прыбываюць у Літву з гуманітарных прычынаў і чальцы іхных сем'яў. Пакуль дзейнічаюць санкцыі, нашыя суграмадзяне не могуць набываць нерухомасць у Літве, калі не маюць дазволу на часовае ці сталае жыхарства ў гэтай краіне. Выбарчы працэс у каардынацыйную раду працягваецца. Сёння выбарчая камісія зацвердзіла спісы для галасавання. У бюлетэнях у выніку будзе 12, а не 13 спісаў і 265 кандыдатаў, з якіх абяруць 80. Працяг тэмы ў наступным матэрыяле. Гэты спіс таксама даслаў нам усе неабходныя дакументы. Па ім была праведзена дадатковая асабістая верыфікацыя. Выбарчая камісія для выбараў у каардынацыйную раду правяла адкрытае паседжанне на платформе YouTube, на якім зацвердзіла спісы для галасавання. Заўваг не маю, галасую за допуск. Не прайшоў рэгістрацыі толькі спіс за годнасць беларусак з 10 чалавек. Ад лідара спісу Ярослава Грыгор'ева, які абвесціў сябе трансгендернай жанчынай, не атрымалі пацверджання беларускага грамадзянства. А праз выключэнне лідара са спісу колькасць чальцоў у ім не дасягала неабходнага мінімуму – 10 асобаў. З улікам таго, што мы зараз прагаласавалі за выключэнне, за адмену у рэгістрацыі аднаму выбарчаму суб'екту, у нас засталося 12 спісаў, якія рашэннем выбарчай камісіі дапушчаны да удзелу ў выбарчай кампаніі. Чарговасць спісаў у выбарчым бюлетэні вызначылі з дапамогай штучнага інтэлекту. 2 сотняў удзельнікі выбарчай кампаніі маюць на падаванне скаргаў, але ўжо сёння пачынаецца агітацыя. Кааліцыя «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду» прапанавала ўсім удзельнікам выбару падпісаць пакт аб сумленных выбарах. Гэта садзейнічанне інфармаванасці выбарнікаў, паважлівае стаўленне да канкурэнтаў і адмова ад негатыўнай агітацыі, сумленнасць у камунікацыях і даступнасць інфармацыі, а таксама захоўванне выбарчых стандартаў і паслявыбарчая супраца. Пра выбары ў каардынацыйную раду, як і ў іншыя структуры палітычныя прадэмакратычных сілаў, варта верыць у тым сэнсе, што яны могуць зрабіць унёсак у развіццё патэнцыялу беларусаў, якія ангажаваны ў пэўныя палітычныя працэсы. Выбары і дзейнасць каардынацыйнай рады маюць даць досвед выбудоўвання дэмакратычных працэдураў і развіццё грамадзянскай супольнасці, але эфектыўныя дзеянні магчымыя толькі ў замежжы. Ад беларусаў, што застаюцца ў краіне, палітолагі вялікай актыўнасці і не чакаюць. Мінус у дасяге да ўлады, мінус у тым, што няма наўпрост добрых такіх эфектыўных каналах камунікацыі з беларусамі ўнутры краіны і сувязяў, якія дазволілі б рабіць нейкія палітычныя захады ці нейкія актывісцкія захады ўнутры краіны. Старшыня выбарчай камісіі Алена Прыходька заклікае беларусаў унутры краіны асабліва ўважліва сачыць за афіцыйнымі паведамленнямі і выконваць захады бяспекі падчас галасавання. Адказны за тэхнічны бок Павел Лібар. Уся каманда зрабілі ўсё неабходнае і ўсё магчымае на дадзены момант, каб галасаванне адбывалася
максімальна дэцэнтралізавана і максімальна бяспечна для ўсіх удзельнікаў. Калі вы будете выконваць адпаведныя інструкцыі, то вам нічога не пагражае. Выборы ў каардынацыйную раду пачнуцца 25 траўня і працягнуцца 3 дні. Абяруць 80 дэлегатаў з 2-гадовым тэрмінам паўнамоцтваў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Беларусь з'яўляецца васалам Расіі. Такія словы прагучалі сёння ў сейме Польшы падчас выступу міністра замежных спраў гэтай краіны Радослава Сікорскага. Сікорскі адзначыў, што польскі бок страціў надзею на паляпшэнне стасункаў з Беларусю, якой кіруе рэжым Лукашэнкі. Міністр таксама падтрымаў сінхранізацыю санкцыяў супраць уладаў Расіі і Беларусі. Trwający ponad 3 lata kryzys polityczny. Палітычны крызіс, які цягнецца больш як 3 гады, парушэнне правоў чалавека, беспрэцэдэнтныя рэпрэсіі, падтрыманне расійскай агрэсіі супраць Украіны, правакаванне міграцыйнага крызісу – усё гэта ўяўляе сур'ёзныя пагрозы для цэлага рэгіёну. Перажываем за сітуацыю ў краіне, з якой нас аб'ядноўваюць стагоддзі сумеснай гісторыі і моцныя культурныя сувязі. Іншая рэч, беларуская грамадзянская супольнасць кіраўнік МЗС заявіў, што Польша працягне супрацоўнічаць з беларускімі дэмакратычнымі сіламі і падтрымліваць іх. Таксама, як і расійскую апазіцыю, паводле Сікорскага, польскі бок, у тым ліку на беларускай, расійскай і украінскай мовах працягне супрацьстаянне прапагандзе рэжымаў Пуціна і Лукашэнкі. Таксама Радослав Сікорскі сёння заявіў пра далейшае развіццё тэлеканалу Белсат. Telewizja Bielsat jest finansowana przez MSZ. Тэлебачанне Белсат, фінансаванае праз Міністэрства замежных справаў, адыгрывае важную ролю ў падтрыманні дэмакратычных каштоўнасцяў у Беларусі, а таксама ў супрацьдзеянні расійскай дэзінфармацыі. Вялікія надзеі мы звязваем асабліва з развіццём расійскамоўнай часткі станцыі. Праграмы вот так. США перадалі ўкраіне дальнабойныя ракеты «Атакамс». Да таго ж Вашынгтон адсправаздачыўся пра пачатак працэсу дастаўкі першых адзінак зброі і тэхнікі зацверджанага раней 61-мільярднага пакету ваеннай дапамогі. Як хутка яны могуць патрапіць на фронт, разбіраўся Ян Федарович. США пацвердзілі, што ў красавіку таемна паставілі ўкраіне неназваную колькасць ракетаў «Атакамс». Перамяшчэнне ракетаў пачалося ў межах пакету ваеннай дапамогі, пра які мы абвесцілі 12 сакавіка. Ракеты прыбылі ва ўкраіну ў гэтым месяцы. Мы не паведамлялі пра гэта раней, каб падтрымліваць аператыўную бяспеку ўкраіны на яе просьбу. Згодна з агенцтвам Reuters, гэтыя ракеты неўзабаве выкарысталі для ўдару па Джанкойскім аэрадроме ў акупаваным Крыму, а таксама па расійскіх войсках у акупаваным Бярдзянску. Гэта дае магчымасць ЗСУ трымаць пад сваім кантролем акупаваныя тэрыторыі Луганскай, Данецкай, Запарожскай, Херсонскай абласцей і ўвесь акупаваны Крым. У першую чаргу ўдары будуць наносіцца па аэрадромах і месцах базавання расійскіх гелікоптараў і самалётаў з мэтаю змяншэння актыўнасці расійскай штурмавой авіяцыі. США пастаўлялі «Атакамс» раней, але іншую мадыфікацыю з далёкасцю стральбы да 165 кіламетраў. Новыя ж ракеты могуць паражаць цэлі на адлегласці ўжо 300 кіламетраў, у тым ліку і на тэрыторыі Беларусі. Праўда, ёсць умова наконт іх выкарыстання. Я магу пацвердзіць, як вы чулі ад іншых, што ў лютым прэзідэнт загадаў сваёй камандзе даць Украіне значную колькасць ракет «Атакамс» для выкарыстання на суверэннай тэрыторыі Украіны. Акрамя «Атакамс», з США распачалі пастаўкі іншай зброі, найперш бронетэхнікі, абсталявання для супрацьпаветранай абароны, боепрыпасаў да артылерыі і рэактыўных сістэмаў. Гэта вынік падпісання Джо Байденам дакумента аб вылучэнні 61-мільярднага пакету дапамогі ўкраіне. Я сачу за тым, каб пастаўкі пачаліся неадкладна, у бліжэйшыя некалькі гадзін. Гэты пакет – гэта літаральна інвестыцыі не толькі ў бяспеку Украіны, але і ў бяспеку Європи і у нашу власну безпеку. Зараз будемо робити все. Зараз мы зробім усё, каб кампенсаваць паўгода, праведзеныя ў спрэчках і сумневах. Тое, што змог зрабіць за гэты час расійскі акупант, тое, што цяпер плануе Пуцін, мы павінны развярнуць супраць яго. Пэўная частка ўзбраенняў, прызначаная для перадачы ўкраіне, застаецца на вайсковых базах США ў краінах НАТО. Але як хутка іх могуць даставіць на перадавую? Російська Федерація
Расійская федэрацыя з дапамогаю сваіх сатэлітаў з ліку палітычных партый краінаў Еўропы можа заблакаваць асобныя ўчасткі украінска-польскай і украінска-румынскай мяжы. І звярну ўвагу, што дзеянні еўрапейскіх правых дзіўным чынам супадаюць з заявамі палітычна-вайсковага кіраўніцтва Расіі пра тое, што прыярытэтнымі цэлямі ракетных удараў з боку РФ будуць лагістычныя аб'екты з мэтаю перарваць вайскова-тэхнічную супрацу з краінамі НАТО. Між тым, сітуацыя на фронце вымагае хуткіх паставак зброі. Згодна з выданнем «Більд», пасля прарыву фронту на данецкім кірунку ў раёне Ачэрэтына расейцы захапілі яшчэ адно сяло – Новабахмутаўку. Ян Федарович, Белсад. Вяртаемся ў Беларусь. У Гомлі новы суд у так званай справе Ціхановскага. Прадстаўнікі рэжыму будуць вырашаць лёс рэчавых доказаў. Фігурантаў справы на працэс не прывезлі. У фармулёўцы анонса суда гаворыцца таксама пра цытата іншыя пытанні, звязаныя з правядзеннем прысуду выраку пастановы ў выкананні. Паводле крыніцаў Радыё Свабода, пералік рэчавых доказаў у справе Ціхановскага займае некалькі дзясяткаў старонак. Магчыма, нешта не згадалі падчас першага працэсу ці вырашылі знішчыць частку рэчавых доказаў, лічыць крыніца. Фігурантаў справы Сергея Ціхановскага, Міколу Статкевіча, Ігора Лосіка, Владзіміра Цыгановіча, Дмітрыя Папова, Артёма Сакава рэжым засудзіў на тэрміны ад 14 до 18 гадоў калоніі. Майя Кляшторная, архітэктарка, дачка расстралянага сталіністамі паэта Тодара Кляшторнага ў рэанімацыі. Дактары кажуць, што стан жанчыны цяжкі. Пра гэта распавяла ў сваіх сацыяльных сетках яе ўнучка Хрысціна. Пасля забойства бацькі 4-месячную Маю разам з маці этапавалі ў жаночы лагер у Казахстане. Потым быў спецпрыёмнік НКВД і Сібір. Толькі ў 18 гадоў Майя Кляшторная вярнулася на радзіму. Цяпер ёй 87 гадоў. Спадарыня Майя, вядома архітэктарка, асабліва шмат яна зарабіла для захоўвання памяці пра ахвяраў савецкіх рэпрэсіяў. Сярод іншага была навуковай кіраўніцай мемарыялу Курапаты. Сталічная СІЗА нумар 1, якое ў народзе называюць валадаркай, расфарміруюць. Следчы ізалятар адпрацаваў амаль 200 гадоў. За гэты час, акрамя злачынцаў, у застенках будынку пабывалі вядомыя дзеячы культуры і навукі. Куды пераселяць цяперашніх зняволеных і што будзе на месцы гістарычнага будынку, даведалася Кацярына Гардзеева. Сённяшняга дня СІЗА нумара 1 на вуліцы Валадарскага ў Менску спыняе прыём перадачаў для зняволеных. Прычына – расфармаванне і пераезд установы. Пра гэта паведаміла праваабарончая ініцыятыва «Дысідэнт Бай». 200-гадовы будынак Пішчалаўскага замку, у якім размешчаны ізалятар, у аварыйным стане. У 2008 годзе адна з 4 вежах, размешчаных па перыметры забудовы, проста абрынулася. Тады ў здарэнні ніхто не пацярпеў. У тым будынку чакаў прысуду палітвязень Вячаслав Касінераў. Валадарка конкретно выглядит жутко. Есть административное крыло с таким более-менее ремонтом, как в любом административном здании. И вот есть конкретная черта. Ты через нее проходишь, и начинается такой реально обшарпанный замок. Обшарпанные стены, то есть все очень жутко. Паводле звестак праваабарончага цэнтру «Вясна», сёння ў СІЗА на валадарцы утрымліваецца не менш за 29 палітвязняў. Сярод іх бізнесовец Андрэй Брэмшміт, былы участковы Евген Ціханаў, настаўніца сталічнай 23-й гімназіі Дар'я Хмельніцкая, архітэктарка Дар'я Мандзік. У хуткім часе іх да іншых зняволеных перавядуць у нядаўна пабудаваны ізалятар у Калядзічах, а таксама ў аналагічнай установы Магілёвай і Жодзіна. Але паляпшэнне умоваў утрымання палітычных зняволеных чакаць не выпадае. Я думаю, что человеку можно создать невыносимо адские условия даже в пентхаусе. То есть просто следует подойти к этому с определенной долей извращенного садизма и креатива. И именно этим и занимаются на самом деле люди по указке Лукашенко в отношении политических заключенных. На валадарцы трымаюць і асуджаных на расстрэл. Смяротныя прысуды прыводзяць у выкананне тут жа, у сутарэннях будынку. Паводле праваабаронцаў, за час незалежнасці ў памяшканнях следчага ізалятару расстралялі больш як 300 чалавек. Гэта месца волі. Што там яшчэ павінна быць? Гэта там павінны быць музей проста. Калі мы будзем кожны дзень пакутаваць, гэта вельмі цяжка.
Але пра падзеі трэба памятаваць. Трэба разумець, што без гісторыі няма будучыні. Пасля закрыцця аб'ект выведуць з-пад гаспадарчага валодання дэпартаменту выканання пакаранняў, перададуць на баланс гораду і пачнуць рэканструкцыю. Як адзначылі ўлады, на аднаўленне гістарычнага аблічча замку спатрэбіцца каля 5 мільёнаў долараў. Да збору сродкаў прыцягнуць прыватных інвестараў. Паводле аднаго з праектаў тут зробяць гатэльна-забаўляльны комплекс. Калі ёсць, напрыклад, брэсцкая крэпасць, не трэба замест брэсцкай крэпасці будаваць нейкі там аквалент ці яшчэ што-нибудь. Гэта памяць, нам трэба шанаваць яе. Тое ж самае і сезам. Пішчалаўскі замак збудаваны ў 1825 годзе і з першых дзён ён выконваў функцыю турмы. У яго камерах былі удзельнікі паўстання Кастуся Каліноўскага, літаратурныя класікі Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч і Якуб Колас. Падчас сталінскіх рэпрэсіяў у падвале будынку расстрэльвалі дзеячаў культуры, навукі і мастацтва. Сёння Сезана Валадарскага мае статус гістарычна-культурнай каштоўнасці. Кацярына Гардзеева, Белсат. Навучэнцы ліцэю БДУ з'ездзілі на вайсковы палігон, а пасля на сайце установы з'явілася падзяка за арганізацыю вучэнняў для ліцэістаў. Яна адрасаваная, каму вы думалі, КДБ. І гэта не першы прыклад супрацы ліцэю з карным ведомствам Івана Церцеля. Падрабязней Дамініка Кунцэвіч. Язда на танках, збіранне і разбіранне аўтаматаў Калашнікава, мінаванне і размінаванне. 10 вучняў сталічнага ліцэю БДУ правялі ў такіх занятках некалькі дзён. Своеасаблівыя вучэнні прайшлі ля Барысава на палігоне Белая лужа пад пільным вокам чэкістаў. Такая супраца ліцэю з КДБ – працяг цэлай праграмы. Раней ва ўстанове адукацыі стварылі вайскова-патрыятычны клуб «Дзяржынец». На нядаўнім агульнанацыянальным суботніку калектыў ліцэю працаваў у музеі сядзібе Дзяржынава. А неўзабаве збіраюцца надаць ліцэю БДУ імя Жалезнага Фелікса. Жалезны Фелікс, так? Гэта адказвае на пытанне, што гэта за асоба. Жалезная палітыка, якая адказвала за ту рэалізацыю тэрору, так, чырвонага тэрору адносна да ўсіх, хто быў незгодны з бальшавікамі. Пастановы наконт надання ліцэю імя Дзяржынскага пакуль няма, але з увагі на блізкую супрацу установы з чэкістамі гэта пытанне часу. Калі гэтая ідэя будзе рэалізавана, то гэта паказвае той канкрэтны курс самой дзяржавы. І тады гэта будзе сведчыць пра тое, што дзеці мусяць баяцца, мусяць рабіць усё тое, якія запаветы пакінуў спадар Фелікс Эдмундавіч. Ліцэй БДУ – адна з самых прэстыжных сярэдніх навучальных установаў краіны. Пры паступленні тут з году ў год высокі конкурс. Раней установа вызначалася вальнадумствам, кажа выпускнік ліцэю Вітаўт Сіўчык. Гэтак у 2020 годзе больш як 1200 выпускнікоў ліцэю падпісалі адкрыты ліст за сумленныя выбары і супраць гвалту. Афіцыйна выкладчыкі БДУ, калектыў ліцэю асуджалі рэпрэсіі, асуджалі затрыманне ліцэістаў. Вынік такі, што потым рэпрэсіі абрынуліся на сам ліцэй БДУ, многія выкладчыкі былі вымушаныя з'ехаць за мяжу, у тым ліку нават былы дырэктар. Ініцыятарка надання ліцэю імя Дзяржынскага, яго цяперашняя дырэктарка Тацяна Мамчыц. Сваю прапанову яна перадала рэктару БДУ. Калі мы вучыліся ў ліцэі БДУ, мы параўноўвалі, так можа трошкі звысоку самых сябе да таго, што ліцэй БДУ гэта такі беларускі Гогвартс. І вось з гэтай аналогіі можна сказаць, што новая дырэктарка Тацяна Мамчыц, яна хутчэй вось такая Далорес Амбридж. Толькі не ідуць на катоўлю ўвесь, але ў кожным разе яе, напэўна, туды прызначылі для таго, каб разграміць гэтую установу, каб задушыць гэты дух свабоды. У 2003-м улады з тою ж мэтаю знішчылі гуманітарны ліцэй імя Якуба Коласа. Гэта была адна з найбольш прэстыжных і элітных установаў Беларусі, дзе навучанне было выключна па-беларуску, а праграмы вызначаліся высокімі стандартамі. Дамініка Кунцэвіч, Белсат. 85-й дзень народзінаў адзначае легендарная дыктарка беларускага тэлебачання, народная артыстка Беларусі, лаўрэатка прэміі сябра Белсату Зінаіда Бандарэнка. Сапраўдная прафесіяналка ў сваёй справе, яна перадала багаты досвед многім вядоўцам і журналістам нашага тэлеканалу. Ад сябе і ад усяго Белсату віншую спадарня Зінаіда. Жадаю моцнага здароўя і больш добрых навінаў. Шароўны край. У былыя годы 4 сатыры смелы паладын, там взяў Фанвізін, друг свабоды, і здольны пераймаць княжнін. Час на эту мега минает. Ну, просто прихожу, не просто голливудская такая моделька.
Не хапае нам і свядомасці, і духоўнай, і не хапае такога узлётнай думкі пра Беларусь. І вось таму мы ўсё ідём і ніяк не дойдзем.